Напередадні Дня медика і Дня моладзі ў Салігорскім дзяржаўным каледжы прайшла тэматычная сустрэча «Быць маці здорава», арганізаваная Салігорскай раённай арганізацыяй «Беларускі саюз жанчын». Мерапрыемства сабрала навучэнцаў педагагічнага аддзялення каледжа, якія мелі магчымасць напрамую пагутарыць з экспертамі і грамадскімі дзеячамі. Государственная поддержка семей в Республике Беларусь – это системно и финансово значимо. У нас ежегодно на эти цели выделяются миллиарды рублей. Идет не только на поддержание рождения детей, но и, конечно, на укрепление семьи, на сохранение наших традиционных семейных отношений. Мы собрались здесь, в учреждении образования Солигорский государственный колледж, чтобы с подрастающим поколением поговорить о материнстве и, конечно, о здоровье. Потому что наши дети – это наше будущее, а здоровая семья – это здоровое государство. У цэнтры ўвагі жыццёва важныя тэмы, важнасць захавання жаночага здароўя, метады ранняй прафілактыкі розных захворванняў, таксама псіхалагічная падрыхтоўка да мацярынства. Спікеры падрабязна расказалі пра даступныя медыцынскія і сацыяльна-педагагічныя рэсурсы раёна, закліканыя падтрымаць маладых жанчын на ўсіх этапах іх жыцця. Маладыя людзі атрымалі практычныя рэкамендацыі і адказы на актуальныя пытанні.